Для многіх ужо і знаёмая. Справляла осень от росины, им жила осень, а ты не бойся, любый сыне, зимы не бойся. Стоят дрыготкі осины, трапечуць лісце, справляе осень от росины, и ветер свища. Попросить осень у нябёсаў сабе спагады, попросить осень у нябёсаў сабе спагады. Высока грустный, задумал папа. Попросить осень у нябёсаў сабе спагады, лісток абросены з бярозы надолу падаў, і клін журлівы жураўліны ляцеў у вырай, а ты не бойся, любы сыне, любові шчырай. Згуляла осень от росины, чакае морозаў, ты ўжо дарослы, любы сыне, яшчэ не позна выправіць памылкі, і ты не бойся, прасіць у осені даруе, знайдолі просяць. У чалавечым грэшным лёсе заўжды бывае, справляе осень от росины, а мы чакаем, што нам адпусцяцца калося жыццёвай мерай, калі ў душу прыходзіць осень, ратуе вера. Яшчэ нікому не ўдалося зляцець у вырай, калі ў жыццё прыходзіць осень, ратуе вера. Так чаму ты адразу не падпявала? Бойся ў слова, празрыстае слова паэтаў, дзе Божая праўда грыміць ад гармоній сусветаў, дзе водбліскі сэнсаў плывуць ад далёкіх сузор'яў, дзе слова звініць, як струна, дзе слова шчыміць і смыліць, і баліць, нібы нервы ў падпаленым сэрцы, дзе слова, як провод под током у вершы. Услухайся в слово. Один у поле не воин, коли это поле чужое. Стану у поле один я, коли это поле родима. Сюды я ступіў па следу бацькі свайго і дзеда, і зубы сцяўшы да болю, сахою варочаў поле. Мне сэрца надзея грэла, мне сонца было сяўнёю. Папрасіў я долі, у долі для песні слоў на цяжкім народным полі. Не жыта жыццё сышло, а поле на часткі крояць, дратуюць чужынцы зноў. Дык станьце ж магутнай зброяй, нянавісць мая і любоў. Адзін у полі не воін, калі на поле чужое. Стану ў полі адзін я, калі гэта поле радзіма. Назваць гэтую кніжку. Хаця можна было назваць і па-іншаму, але вось чамусьці от тры творы. «Тараканы» — это роман, які пісаўся 26 гадоў. «Жезл железный» — такая невялічкая аповесць. І «Юла». «Юла» — это такая пад назву такая гістарычная паэма на сучасную тэму. Калі ў двух-трох словах, гэта пра будаўніцтва трох Сафійскіх сабораў на ўсходнеславянскіх землях. Адзін у Кіеве, потым у Новгарадзе і трэці у нас у Полацку. І это не просто такая гістарычная, але там, скажем так, без прыўнёску таго свайго сучаснага, наўрад ці, мне думаецца, гэта «Юла» круцілася б так, як яна павінна круціцца. Яна дзіўна было напісанне, яна пачала пісацца ў час апошняга сонечнага зацямнення у 1099 годзе і была скончана праз 9 дзён на яблычны Спас. Вось, яна просто як вылілася з мяне, эта «Юла», і в тым жа 99 годзе я запісаў, я тады працаваў на радыё ў літаратурнай рэдакцыі, яна гучала у прамым эфіры в маім аўтарскім выкананні. Як мне думаецца, што, ну, як не як аўтар, можа, ну, наўрад ці уже пасля 50 гадоў, наўрад ли ці паэт, калі ён пачынаецца, паэзія ў чалавеку, пасля 50 уже наўрад ці ён можа напісаць нешта такое новае, якое я пісаў 30-40 гадоў. Потому что ўзрост все-таки, ще в свой час Пушкін сказаў, не так суровой прозе клонит. Таму, і, напэўна, таму і пачалі з'яўляцца кніжкі больш празаічныя, больш такія нейкія аб'ёмныя. Вось. Я б хацеў зачытаць, можа, невялікі урывак з гэтай «Юлы». І мне, ну я так сваё аўтарскае меркаванне не выказаў, ну, на маю думку, гэта лепшае, што я змог зрабіць у паэзіі. Там вельмі і тлумачэння вельмі шмат, ну, мне так вот, я іх зараз яшчэ раз перачытваю і сам сабе здзіўляюсь. Трэба ж, у 99 годзе трэба было так, нейкія такія тэксты вырваліся з мяне. Не вельмі цэніш, але людзям падабаецца. Ой, мне той верш падабаецца, той верш падабаецца. А ты, можа, цэніш нейкі іншы верш свой, а людзі його не разумеюць, а людзі його не прымаюць, а людзі його не ўспрымаюць, і ён у іх волі раздражняе. Тут, напэўна, і сам аўтар не зможа адказаць на гэтае пытанне, таму што, ну, ўсё звязана з таямніцай творчасці. Мало того, што, як Есенін казаў, большое видится на расстоянии, так яшчэ і тое, што ты як чалавек, як аўтар, ты неяк, табе от гэта бліжэй, таму што ты туды неяк, табе думаецца, ты туды душу ўклаў. У той час, напрыклад, жонка там твоя третьего там, ці четвертого сына нараджала, а ты был без грошей, и ты это все тебе вылилось, вот тебя эти обставины затиснули, и ты эти твор, які в этот момент писался, ты его ценишь. А іншим, він здається, ну так собі, ось, нічого такого там нема. Тому що той твор, ці інший твор для автора зв'язаний з некими внутренними переживаннями. Наприклад, є у мене реч така, 13 дзённік Антона Кудлатова. Хтось її сприймає, хтось хвалить, хтось не вельми. Але я до сього часу впевнений, що коли помру, то мне хоч тим твором можна буде оправдатися перед Всевишнім. От не ведаю чому, то, тому що я ведаю, що этот твор мене вирятував. Скажем так, ён быў нейкі пагранічны вельмі стан быў, я быў на нейкай такой мяжы, і дзякуючы гэтаму тэксту, таму твору, я выпаўз да сябе, да нармальнага, скажем так. Да, як, ну, ён мяне ўратаваў. І вот некаторыя знаёмыя, это той же, я помню, Разанаў у свой час, калі ён надрукаваўся ў «Крыніцы», ён казаў: «Анатоль, ты зразумееш, што такого сусветнай літаратуры нават няма, такой шчырасці, такой беспощадного такого прорыву». Вось. Это было сказано так вот, ну, я скажу, з вачэй у вочы. І той же Някляеў, я помню, тады уже пачаў на неяк убачыць во мне нейкі гон: «Ты шо ж думаешь, ты 13 дзён написал, так ты уже король, пуп земли», у сэнсе, мне і в думках не было як бы ганарыцца. Але от інші так от ацэньвалі. А той же Федоренко каже, я нічого, Андрей Федоренко, дарэчы, жыве таксама на Лабанка, наш празаік, славуты, вядомы. Ён кажа, што ты, я в этих 13 днях нічого не зразумеў. Я такой прозы не разумею. Ось. Кожнаму сваё. Я так, ну, напэўна ж, хто чытаў Евангелие, таксама ведаеце, што не ўсе евангельскія тэксты ўспрымаюць. Ёсць такі, я ў свой час в 83 годзе, а іх цалкам просто праглынуў, твои Евангелие, ад пачатку до конца. Што это слово «Бог» писали з маленькой літары. Это быў 84 год, адразу ще до Чарнобыля за 2 гады. Я, ну, не, жыццё ж подвяло меня до Евангелия, это, его ні в бібліятэках не было нідзе. Але я памятаю, так от абставіны заціснулі, я пачаў шукаць адказ на гэтыя вечныя пытанні. І мяне, можна сказать, Толстой падштурхнуў да гэта, у яго ў многіх раманах ідзе цытата. Там Святой Евангелие, там цытата, ідзе там Біблія. Что за Святое Евангелие, что за Библия? А у нас там царква была, вёска Легомель, Столинский район. Я там был загадчиком фермы, ветфельдшером працаваў. Ну і каханне было, все это в один момент было. Я, шукаючы адказу на гэта вечнае пытанне, і праз Толстого, думаю, что за Евангелие? Ну, ёсць у нас поп там, зашел до этого рыжабародага папа. Дарэчы, у гэтых у «Тарканах» там таксама ёсць момант апісання, нейкія штрыхі ў галоўнага героя, узятыя як бы аўтабіяграфічныя. І заходжу до этого папа, рыжий такі поп: «А ёсць такая кніжка у вас, Евангелие?» «Ёсць, а воно что? Я хотел почитать». Выносіць, ну, помните, такие книжечки, выносіць и так говорит: «Надо со страхом Божиим читать». Я эту книжку вывозу, добре, да будзе нейкі поп мяне неграмотный учить. Наши, как в школе учишься, попы, это темное, это религия, опиум для народа и так далее. Взял эту книжку и за 2-3 ночи я ее цалкам праглынуў. І нейкія там вот уже нешта заварушылася в этой душы. Я до чего это рассказываю? Что іншы раз от евангельскія тэксты, тэксты, якія там записаны апостолы, якія со слов Ісуса Христа записываліся, і то чалавеку, калі ён, то кажа, можа, апантаны цёмнымі сіламі, ён не можа іх прачытаць, яны яго адштурхоўваюць, яго душу, што ён ткнецца, тоже кідае эту кніжку. Вось, так што кожнаму сваё і свой час. Ні злата, ні срэбра, ні іншых пабораў, толькі славу званоў Сафійскага сабора. Толькі душу да цела зямлі прыхіліў Усяслаў, каб стала зямля цяжарнаю сынавай славай. Толькі славу званоў і забраў Усяслаў, а званы — гэта голас храма, а званы — гэта вера аснова, а званы — гэта з Богам размова, а званы — гэта мова. Языкі яны маюць таксама і званамі гамоняць храмы. Так адпомсціў унук Рагнеды за вялікую крыўду роду. Без'языкімі пакінуў ён хамаў. Бо ўсю славу званоў забраў Усяслаў, каб узнёсся і тут сабор сямі глаў. А далей жыццё было, шмат вады, шмат часоў вадой сплыло. Чарадзеяў усё круціць Усяслава чарадзея, круціць нас Дажбога ўнукі, новы час, але ёсць аснова, мова, ёсць зямля, якою круціцца ўвесь свет, ёсць урэшце рэшт зямная вось. Няхай пройдзе тысячу гадоў і паўторыцца ўсё зноў. Мір. Уладзе, міру мір. Уладзімір Першы, Краснасоль, ну і так далей. І прадапошні радок, дзе аўтар як бы звяртаецца да будучых пакаленняў і ў той жа час звяртаецца да сваіх сыноў. Што ж, сынкі, глядзець, якая сіла нам тут род нябесны уваскрасіла, раскруціла і прасторы, і часы, і чакае, покуль выйдзе сын. Выйдзе, не, але нам сёння трэба бараніць сваю зямлю, бо даўно з гразёй змяшалі неба. Раскруці, сынок, сваю юлу, хай лятаюць гарады і весі, хай барэй высвіствае ў вушах. Узлятай, сынок, да паднябесся, у цябе крылатая душа. Падыміся над зямлёю грозна, не зважай на стогны і на слёзы, цвёрдым, нібы крэмень, будзь. Помні, не бывае вельмі позна на свой шлях ступіць і быць. Помні, што дзяды табе праклалі путь. Чужакам і набрыдзі ўсялякай пакажы двухмоўны сэнс дваякі, нібы джала мудрыя змяі. Так скажы. Нібы жала мудрыя змяі. У вас работа да сёмага пота, у нас работа, ды нам знаёма і праца, а праца правіць работай. У вас Іоанн называется грозным, для нас ён маскаль жахлівы, для вас час занадта позна, для нас час яшчэ не змаглі мы. Ведай, што юла ваўчок па-беларуску і юла радзімая зямля. Хоць цяпер ты не юлі, братання рускі, пака жыць ёсць белая сцязя. Так скажы, на бітву з Качубеем Пераясвет не шчыт узяў, а кнігу, так і ты, сусветнай чары дзеяў, возьмеш, сыне, кнігу пра Нямігу. І не бойся, будзе шчаснай доля, ёсць зямля, якая зберажэ, як сказаў аднойчы дзядзька Толя на Белай Русі. Як сказаў аднойчы дзядзька Толя, што Ісус Хрыстос на Белай Русі Бог жыве. Ты, маленькі, шчэ гуляй, вось ваўчок вазьмі, Андрейку перадай, няхай круціцца зялёная зямля, няхай радуецца сонейку сям'я. А ты ведаеш па-руску ўсё ж такі? Юла. Наша кроў не вадзіца, мы ведаем, як бараніцца і з якой напіцца крыніцы моўнай. Ёсць у меня такая песня, якая называется «Битва любові». Дарэчы, назву этой песні даў мой старэйшы сын. Ён тады быў зусім маленькі, але перад тым, як яе спяваць, я крышку раскажу прадмову невялічкую. У свой час, калі я быў юнаком, вучыўся ў тэхнікуме, і спявалі мы розныя песні. Ну, можа, там каля 300 песень я ведаў, розных дваровых, аўтарскіх, народных. І спявалі песню, называлась «Катакомбы». Там что текут года, там что-то катакомбы и так далее. Вот. И калі пашоў у войска, эту песню спяваю я. І тут мне раптам: адкуль эта песня? Я не ведаў, адкуль там пінску ведаю. Там, спявалі, да спявалі, падабаецца слова, падабаецца матыў. І раптам мне ўжо ў войску: «Адкуль ты, хлопча, эту песню ведаеш?» «Ну, не знаю, показали хлопцы, я спяваю». «А ты хоть ведаеш, что это за песня?» «Не». «Это, — говорит, гимн американских солдат, которые воевали во Вьетнаме». Откуда мне тут дзіўна самому было. Але мне песня не падабалася, уже калі я прыехаў, уже калі я скончыў уже літаратурны, калі уже пачаў пісаць і спяваць сам, і вспомнилась эта мелодия, написал са словы. Яны ў другім маім зборніку ёсць. І я сыну паказаў старэйшаму, што маленькі быў, як, Міколка, назваць гэту песню? «Битва любви». Так назва і прыклеілася. Дарэчы, мой сын старэйшы, так ён, калі быў маленькі, у мяне там ёсць цэлыя такія нататкі філасофскія пра Міколку. І от ён любіў, калі яму задаюць пытанне, яму задаеш пытанне, і ён пачынае адказваць. І ў гэтых адказах бачна нейкая такая мудрасць, не проста так, напэўна, у Евангеллі запісана, што «устами младенца глаголит истина». Але ён перарос гэта некаторае, усё яго прайшло. Вось. Але от назва ў гэтай песні засталася «Битва любви». Мелодыя народная, словы мае. Цякуць гады, натужна круціцца зямля, цякуць гады. Па новай. Нешта я сёння блытваюся ўвесь час, можа, таму што жонка сядзіць. Цякуць гады. Нічога, у нас такая камерная сустрэча. Цякуць гады, так, Вераніка, пачынаецца. «Битва любви» пачынае, не помніш? О, вспомнил. То, что я забыли со словом. Цякуць гады, натужна круціцца зямля, а мы заўжды ў цянётах подласці і зла, цякуць гады. Зямля стамілася чакаць, і могуць продкі жорстка пакараць. Эй, ліцвіны, пачуйце кліч сівых вякоў, нас род галубіў, а мы забылі шлях дамоў, Дажбога ўнукі. Чые ж на сёння вы рабы, гэй, ліцвіны, што ж цяпер рабіць? Зямля крычыць, крычаць старыя курганы, наш дух маўчыць. Знямеў у лапах сатаны, а мы ж бацькі. І нашым дзецям трэба жыць пад вечным сонцам, вогненна любіць. Эй, славяне, Сварог на бітву кліча нас, Ярыла ўстане, прабіў ужо надзорны час, Пярун грымамі. З нябёс пасобіць на вайне, гэй, славяне, быць нам або не. Хай 100 вякоў над галавою прашуміць, успыхне зноў. У агнішчанаў вечны зніч, пара дамоў. Дзе ў нашым іры дзяды нясуць планету у вечнасць скрозь гады. Эй, зямляне, даўно чакае млечны шлях, зямелька маці. Праз столькі гора перайшла, Дажбога ўнукі. Чые ж на сёння вы рабы, гэй, зямляне, час прыйшоў любіць. Я трапіў упершыню у беларускае моўнае літаратурнае асяроддзе. У 89 годзе быў фестываль маладой літаратуры «Віслачы». І І тады я ўпершыню акунуўся, я думаў, што, ну, это. Отпустите мяне, курапаты, нават з куляю у галаве. Да дзяцей, да жаны, да хаты, як там бацькаўшчына жыве. Як там сад мой, абрыдлі сосны, нават камень не ўлежыць ніц. Я вярнуся, такі ўжо лёс мой, плакаць жвірам з пустых вачніц. Отпустите мяне да хаты, як жа так прапусціць сяўбу? Я ж да смертухны быў аратым і прашуся не на гульбу. Я ў залог вам пакіну кулю і дадому у Журавы. Зайду ў двор, абдыму матулю, пацалую, нібы жывы. Зайду ў двор, абдыму матулю і заплачу, нібы жывы. Отпустите мяне, курапаты, нават з куляю у галаве. Да дзяцей, да жаны, да хаты, як там бацькаўшчына жыве. На краю обветренной земли, где небесы синие и высокие, где ніколі люди не были, там жыве адзіная далёка. Церам там блакітны за аблокі, там анёлы з белымі крыламі, там мяне каханая далёка. Сумнымі чакае вечарамі. Заўтра я ці буду паміж вас, мне пакуль што гэта невядома. Паасобку кожна ў свой час, а са мной чым пазаву дадому. Я пакіну грэшную зямлю, у вандроўе доўгае пушчуся, над палямі птушкай палячу і над пушчамі гадзінай Беларусі. На краю обветренной земли, где небесы синие и высокие, где ніколі люди не были, там жыве адзіная далёка. Да каханай на калені я припаду стамлёнаю душою. І як, скажи, ты без мяне жыла? Як нам добра, Любачка, з табою? Як, скажи, ты без мяне жыла? Як нам добра, Любачка, з табою?